Гэтым летнім вечарам, шаноўныя слухачы, вашай увазе мы прапануем першую частку радыёпастаноўкі «Прыгоды Чыпаліна» паводле аднайменнай аповесці казкі італьянскага пісьменніка Джанні Радары. Год запісу 1955, лічбавая апрацоўка 2008. Гэта вясёлая казка вядзе нас у незвычайную краіну, дзе ўсе людзі радня якой-небудзь гародніне ці садавіне. Адзін падобны на пераспелы памідор, другі напамінае ігрушу, трэцяга называюць вінаградзінай. Нават коні, запрэжаны ў карету, уласна кажучы, не коні, а хутчэй агуркі. Ну, а сам Чыпаліна? Хто ж ён такі? Гэта хлопчык-цыбулінка, звычайная цыбулінка, вось таму яго так і завуць. Чыпола, гэта ж па-італьянскаму азначае цыбуля. З хлапчуком Чыпаліна здарылася шмат цікавага. Ну, пачаць з таго, што ён у адзін з ясных дзён урэшце, вы самі зараз пра ўсё даведаецеся. Я вясёлый Чиполлино вырос я в Италии, там, где сеют апельсины и лимоны и маслины. Фиги и так далее там. Я цибуля на деревне и расту в городе. Чиполлоне моему деду, Чиполлоне моему деду. Я умею водить. Нас детей у батьки куча, шумная семья. Чиполлета, Чиполуча, Чиполота, Чиполоча. И опасния. Чыпаліна быў сынам Чыпалоны, і было ў яго 7 братоў. Чыпалота, Чыпалета, Чыпалута, Чыпалуча і так далей. Чыпалота, Чыпалета, Чыпалута, Чыпалута, Чыпалоча – самыя зграбныя імёны для чэснай цыбулінай сям'і. Людзі яны былі добрыя, шчыра сказаць, ды толькі не шанцавала ім у жыцці. Ну што ж зробіш? І калі нарадзіўся цыбулей, слёз не мінеш. Чыпалоны і ўсе яго дзеці жылі ў драўлянай хаціне, крыху большай за скрыню для агароднай расады. Калі здаралася багацеям трапляць у гэтыя мясціны, яны толькі моршчылі нос і вурчэлі. Ах, як аддае цыбулей! І загадвалі фурману ехаць хутчэй. Аднойчы гэту бедную ўскраіну сабраўся наведаць правіцель прынц Лімон. Дворовыя вельмі непакоіліся, ці не выкліча пах цыбулі лішнія турботы для носа яго высокасці. Асабліва хваляваўся старшы камергер. Найсвятейшая Мадонна, что скажет его высокость, коли чует пах бедности? У его светлости такий нос. Такий чулый нос. Такий тонкий нюх. Можно было б попрыскать бедных духами. Цудовный дух. Эй, ты кто там? Накрывать на ускраину дюжину солдат бравых лимончиков. Только хай на этот раз яны покинуть дома шаблі и гарматы, а возьмут с собой... Суди! Так. Злочинца будь покараны по заслугах.
сказано, зроблено. Старого Чапалоны судили и приговорили до туремного зняволення не только на все життё, але и пасля смерти, тому что при турме у принца Лимона были и могилки. Шмат дзён мінула, перш чым Чапаліну удалося пабачыць бацьку у турме. Арештант Чапалоне, на споткание. Батька! Чапалина, Чапалина, сынку ты мой, Чапалина, сынку. Бедный ты мой батька! Тебе посадили в турму разом со злодеями и бандитами. Да что ты, сынку, выкинь эти думки с головы. Турма заполнена сумленными людьми. А што ж благога яны зрабілі? Да нічога, вось за гэта і посадили. Принцу Лимону, видать, не по нутру добрые люди. А, значится, трапить у турму великий гонор. Выходит, что так. Турмы ж побудованы для тых, хто краде і забівае. Але у принца Лимона ўсё наадварот. Злодеи, забойцы в его при дворы служаць, а у турму трапляют сумленные громадяне. Я так само хочу быть сумленным громадянином, але только у турму вось траплять не жадаю. Споткание закончено. Бывай, батька. Ну, бывай, Потерпи крыху. Я яшчэ вернуся и усіх вызволю. Ух ты, сынку, ты не занадто ты на себе спадзяешься. Справа гэта нелегкая. А вось побачишь, я свайго добьюся. Споткание закончено. Як ужо, ну. Бывай, батька. Бывай, сынку, бывай, Чапалина. Бывай. Цяпер ты ўжо вялікі і можаш сам аб сабе паклапаціцца. Так отправляйся ж блукать по белому свету и наберися розуму, навучися. Як же мне вучиться? Книжек у меня нема, да и купить их нема за что. Не беда, жыццё намучить, только пільна приглядайся. Вывучай круцялёвую шуканцу, асабліва тых, якія ўладу маюць. А пасля? Что мне пасля рабіць? Сам зразумееш, калі настане час. Ну-ну, хопить болбатать. Иди назад за краты. Ну, вы, голодранец, трымайся сюлек мага далей, калі не хочешь сам трапить у каталажку. Ай-яй-яй, як я спалохаўся, сеньор вартавы. Бывай, батька. Бывай, Чапалина, бывай. На наступны дзень Чапаліна даручыў дядьку Чыполі, якому ў жыцці шанцавала крыху больш, чым астатнім родзічам з цыбулінай сям'і, паклапаціцца аб сваёй маці і братиках. Дядька служыў дворнікам. Сам жа Чапаліна, звязаўшы свае рэчы ў клуначак і павесіўшы яго на палку, накіраваўся ў дарогу. Мы все бедные, но кратко выросли оты. И тому у нас сладко, и тому у нас сладко. Куртки и штаны. За платами, что до неба синие апельсин. Ну, а мне платон не треба, ну, а мне платон не треба. Я не дворянин. Скрозь вядомо всяму свету наша я сям'я. Чапалу,
буяячий полошматься стал яму. На граде я скончу школу, на граде я скончу школу. Цибулиных навуз. Ты не вечно ж не признаться, жить тут бедняком. Хоть и горько расставаться, хоть и горько расставаться. Я покинул дом. Я добро шукать привучен по шляхам крутых. Да спокойнее, чи получат, чи полета, чи болота. Трудные враты. Пакуль Чыпаліна ідзе куды вочы глядзяць, мы раскажам пра тое, як стары бедны селянін кум Гарбуз пабудаваў сабе домік, і што з гэтага выйшла. Трэба сказаць, што Гарбуз яшчэ з дзіцячых гадоў марыў аб тым, як у яго будзе калі-небудзь уласны домік. І кожны год купляў для гэтага па цагліне. Арыфметыкі ён не ведаў і час ад часу прасіў суседа шаўца, майстра вінаградзіну, палічыць яму цэглу. Виноградина, что? Ты разумеешь о арифметике? Так. Полечи мою цеглу. Поглядим. 6 на 7 – 42. 9 долов. Словом, тут у тебе 17 штук. А гэтага хопіць на дом? Я сказал бы, что не. Як же быть? Не хапая на дом, склади с их лавочку. Лавочек? Лавочек и без гэтага у парку шмат. А калі яны занятыя, дык я і пастаяць магу. Разумееш, Виноградина, так. Мне домик патрэбен. Ну так давядзецца табе яшчэ цэглы крыху назапасіць. Кум Гарбуз рашыў працаваць яшчэ болей, а есці як мага менш. Гэтак яму ўдавалася купляць па 3 цагліны ў год, а іншы раз нават і па 5. Праўда, ён стаў худым, як запалка, але затое куча цэглы на дзірване расла. Суседзі ківалі галовамі і казалі: «О, глядзіце вы на кума Гарбуза. Можна падумаць, што ён дастае цэглу з уласнага жывата». Так ішоў год за годам, пакуль не настаў дзень, калі кум Гарбуз адчуў, што ён ужо стары і не можа больш працаваць. Тады ён зноў пастукаў да свайго суседа, майстра вінаградзіны. Виноградина, так. Будь ласковый, полечи мою цеглу. 6 на 7 – 42. Так. 9 долов. Словом, теперь у тебя 118 штук. Хопить на дом? По-моему, не. Ну, як же быть? Не ведаю. Признаться, что тебе сказать... побудуй катух для курей. Ты у меня ни одной курицы нема. Ну, так и посадил катух кошку. Кошка зверь корыстный, яна мышей это ловить. И кошки у меня нема. И по правде сказать, и мыши еще не завелись. Нема з чаго, ды нема дзе. Ну, чаго ты ад мяне хочаш? 118, гэта 118, не больш, не менш. Так я кажу. Табе лепш ведаць, ты арифметыцы вучыўся. Ну, што ж тут придумать? Дык сам не ведаю. Пачакай, сусед. Што? Ці не пабудаваць мне ўжо зусім маленькі домик. Мне ж палаца не трэба. Там, где цеглы не стане, я паперу пристасую. Гэта іншая справа. Вось хіба што паперу. Тут кум Гарбуз уздыхнуў раз, другі, але бачачы, што ад уздыхання ў ніводнай цагліны не прыбавілася, рашыў без лішніх слоў пачаць будавацца. Ён працаваў павольна і асцярожна, баючыся, што цэгла разыдзецца вельмі хутка. І ён клаў яе адну за адной так беражліва, нібы яны былі шкляныя.
Ён жа так добра ведаў усе свае цаглінкі. Вось гэта тая самая, якую я прынёс 10 гадоў назад на Вялікдзень. Я купіў яе на тыя грошы, што збярог на курыцы да свята. Над кожнай цаглінай ён так глыбока ўздыхаў і так ласкава гладзіў яе, нібы кошачку. Але калі ўся цэгла скончылася, у яго ў запасе засталося яшчэ вельмі многа ўздыханняў, а домік атрымаўся малюсенькі, нібы галубятня. Быў бы я голубам, я там бы цудоўна пасяліўся. А калі ён паспрабаваў зайсці ў дом, дык трапіў каленам у страху, ледзь не разваліўшы ўсю пабудову. Старым я стаў і нязграбным. Трэба быць больш асцярожным. Ён стаў на калені і на карачках, уздыхаючы, запоўз у свой домік. Але ўнутры адразу ж пачаліся непрыемнасці. Устаць нельга, праб'еш галавой страху. Выцягнуцца таксама немагчыма. Домік надта кароткі. Павярнуцца на бок не ўдавалася з-за цеснаты. Ну, а як жа быць з нагамі? Гэта ж перш за ўсё трэба было прыбраць у домік ногі. Калі пойдзе дождчык, яны прамокнуць. Бачу я, што мне застаецца толькі сесці. Так ён і зрабіў. Усеўся ў сярэдзіне доміка, асцярожна ўздыхаючы, і з заклапочаным тварам выглянуў у акенца. Тым часам ішоў Чыпаліна. Ішоў, куды вочы глядзяць, і апынуўся ў гэтай вёсачцы, такой маленькай, што нават назвы яе не было напісана на першым доме. Нешта двор наш абмінулі, штось паны зусім. Мусіць пах наш ад цыбулі, мусіць пах наш ад цыбулі. Не па сэрцу ім. А між бедных мы ў пашане і на ўсёй зямлі. Без цыбулі шчэ сяляне, без цыбулі шчэ сяляне. Сутак не жылі. Я пойду хоть на край свету шчасце каб адкрыць. Да спаткання Чыпалета, Чыпалуча, Чыпалота. Верные сябры. День добрый, дядечка. Дядечка. Что гэта вам у голову пришло залезть сюды? Хотел бы я ведать, як адсюль вылезете. Гэта лёгка, зайсці цяжэй. Гэта ваш дом? Але ён, праўда, малаваты, але пакуль няма ветру, тут не кепска. Вам не вузка ў плячах? Не, я будаваў якраз па сваёй мерцы. А ты хто такі, хлопчык? Як тебе завуць, а? Мяне завуць Чыпаліна. Я сын старога Чыпалоны. Я со здавальненнем запросил бы тебе ў свой дом, але тут двоих не поместиться. Нічога, я вось абапруся на страху, да крыху адпачну. Осторожней, ты обвалишь мне увесь дом. Тады я на пянёк присяду. Што гэта? Хто гэта імчыцца сюды? Ох, няшчасце. Чыя гэта карета? І чаму па ўсёй вёсцы, нібы перад бурай, зачыняюць вокны і дзверы? Гляди, гляди! Нават кошки і сабакі уцякаюць, што ёсць сілы. Ох, гэта ж едзе кавалер, Памідор. Памідор? А хто ён такі?
Гэта галоўны правитель графінь Вішань. Ох. Лепш бы мне провалиться сквозь землю разом с моим домиком. Ты злодей, разбойник, мяцежник. Ты пабудаваў сабе палац з раскошаю на зямлі, якая належыць графіням Вішням. Ты наважыўся правесці свае апошнія дні, нічога не робячы, насміхаючыся над двумя паважанымі, старэнькімі, несчастнымі сеньорамі, удовымі і круглымі сіротамі. Ах ты злодзь! Вот я табе покажу. Ох, ваша милость, сеньор управляющий, запэўняю вас, что у мяне ёсць дазвол пабудаваць тут домик. Гэты дазвол даў мне яшчэ сам граф Вішня. Граф Вішня? Граф Вішня помер 30 год назад. Вечный ему спокой. Земля належыць графіням, і зрабі такую ласку, выбирайся прэч адсюль. Я дзейнічаю по закону. Гэта табе скажа адвокат. Пан адвокат. Сеньор Зеленый Горошек, ну где вы там? Я тут, ваша милость, до ваших послов. Скажите гэтому гультаю именем закона, каб ён неадкладна выбираўся адсюль. Так, бачыце, вы сапраўды, гэта значит, что вы там мармычыце? Сапраўды, не сапраўды, ды, мы, ды, адвокат вы ці не? Вот так, ваша милость, я специалист по громадянскому, криминальному и каноничному праву. Я скончил университет у Саламанцы. Ну, досить. Коли вы адвокаты, так значится я правы. Можете идти. Слухай, сеньор управляющий, с дозволу вашей милости я пойшов. Ну, Гарбуз, выбирайся отсюль прач. У гэтым домику я поселю вартового собаку. Мастина, иди сюда, Мастина. Я посаджу себе на ланцуг и ведай свою справу. Вартуй. Я сеньор Помидор, твар красою дыша, и служу я с давних пор у помещиц Вишань. Я расту день при дни, набреняю соком, на посаде я зерни, на самой высокой, что цибуля, морква мне, дробясь несусветная, кровь под скурой у меня, панская шляхетная. Я сеньор Помидор, грозный пан спрадвечно, и спрочаться с давних пор со мной небеспечно. Ха! Ваша милость. Я? Ты еще тут? Прячь отсюль. Куды ж мне податься? А мне какая справа? Правильно, Мастина? Правильно. Ну, а коли табе гэтак ужо хочется мець дом, дык ведай, ты заўсёды можаш знайсці прытулак
у турме. Там для всех знайдется место. Правильно, Бастина? Правильно, правильно. Теперь господар домика я. Вортовый собака. А тут под страхой холодней. Отобрали домик. Что? Як это отобрали? Конфисковали на законной подставе. Ты хіба не чув, что сказал адвокат? Адвокат ничего не сказал. Ты еще смеливаешься спрочаться, несчастный? Ваша милость, я и роту не разъявлял. А кто там говорил? Ашуканец, крутей. Что? Что гэта говорить? Ах, ведаю, напевно, твой сусед, гэты мяцежнік Виноградина. Эй, шалец, я добра ведаю, что тут у майстэрні дзень і ноч гаворцца мяцежнай прамовы супроць мяне і супроць дабрачынных графінь Мішань. Вы не маете ніякай павагі да гэтых высокородных особ, да гэтых удоў, да круглых сиротин. Ну, где вы там? Где? Ну, не отгукаетесь? Почакайте, настане ваш чарот. Поглядим, кто будет смеяться апошним. Настане и твой чарот, помидор, и тогда ты лопнешь. Откуль гэта хлопчук? Чому ён не працуе? Я не працую, я студент. Ох, скажите, коли ласка, вот еще новина. А что ты выучаешь? Где твои книги? Я вывучаю негоднику, ваша милость. Якраз теперь у меня перед носом один экземпляр. А, ды где ж ён? У гэтай вёсцы все негодники. Ось, коли ты знайшоў нового, дык покажи мне его. Захватую, ваша милость. Вось люстерка, яким я звичайно пускаю сонячных зайчиков. Гляньте у яго. А ну дай сюда, дай. Вось ён гэты негодник, ваша милость. Бачите, физиономию червоную, як огонь. Злостные маленькие бочки, вузкий великий рот, на кшталт щелины у скорвонцы. Да гэта ж я сам. Правильно. Ах ты, голодранец. Почекай, я тебе покажу, як насміхаться з управляючого. Я себе потягаю за волосы. Ой-ой-ой, ваша милость, вы варты целого батальона шуканцев. Что? Я покажу тебе хитрун. Я у тебя все волосы повыдираю. Так, рвите мацней, яшчэ. Здарылася тое, што і павінна здарыцца. Страшны кавалер Памідор забыўся, што валасы ў Чыпаліна цыбулевыя. Ён раптам адчуў, што вельмі шчыпле вочы. Ад ядавітай цыбулі у яго лінулі слёзы. Хутка яны паліліся, як фонтан, нават як два фонтаны. Слёзы цяклі ў яго па абодвух шчаках у два ручаі так бурна, што залілі ўсю вуліцу, нібы па ёй прайшоў дворнік са шлангам. Ах ты, прокляты цыбульны хлопчук. Гэта со мной ніколі не здаралася. Я ў жыцці не прараніў ніводнай слезінкі. І цыбулі таксама ніколі не чысціў. Ой, трэба выязджаць адсюль. Гэй, фурман, коні. А ты, хлопчунёк, дорого заплатишь мне за гэтыя слёзы. Поехал.
поехал. Выходь смелей, сусед. Клянуся ўсёй дратвай у свеце. Нарэшце адшукаўся малайчына, які прымусіў плакаць кавалера Памідора. Слухай, хлопчик, иди до меня у вучни. Навучишься латки ставить, боты шить. Добро. А как не сумовать за работой, песню споем. Я шовец и от души бедняками талии, буду рады я пошить добрые сандалии. За Варштатом я тайком песни напеваю, и в подметке молотком я свечки убиваю. Для чужих працую все ж я старанно гэтак, а хожу я босонож и зимой, и летом. На ремонт сдавайте мне свой обуток рваный, ён як новый зихотне подремонтованный. Шутка про тое, что хлопчик Чаполина прымусіў плакать каваляра Памідора, обляцела ўсю вёску. Да майстэрні шаўца вінаградзіны папляліся суседзі. Першым прыйшоў вясковы музыка і груша з мандалінай пад пахай. За ім прыляцела цэлая хмара мух і восаў, таму што яго мандаліна была зроблена з палавінкі сакавітай пахучай ігрушы. А як вядома, мухі і восы вялікія ахвотнікі да салодкай садавіны. Ой, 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 фу, мое шанаванне майстра виноградина. Добрый день. Добрый день, хлопчик. Добрый день. О. Ой, Что? сеньор музыка. А что? Зверните увагу. На вашу мандолину села великая муха. Что робить? Что робить? Кыш, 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 проклятая, кыш, кыш, лети прочь, прочь, лети. Зараз Так. я яе пристукну. Ух ты, дякую. Фу, дякую, хлопчик, дякую. Між іншим, мухи гэта яшчэ полбеды. А вось мінулым летом у мою мандалину залез червяк. Ён выгрыз у ёй доўгія коридоры. Яна пачала фальшивіць. Инструмент был сапсаваны, и мне довелось придбать новую мандалину. Послухайте, як хороша яна гучыць. Здоровы были, соседи! Здорово. Дядюшка Виноградина, кто это? Наш зеленщик Цибуля Пурей. Какие у вас бусы, сеньор зеленщик, долгие должезные. Так просто усиками их не назовешь. За гэтых высов у меня шмат клопоту. Коли моя жонка сушит белизну, я насадить меня на балкон, привязывая мои усы до 2 цвиков и развешивая на них пластины. А я повинен сидеть на солнце и чекать, покуль белизна высохнет. Что это? Тишей, тишей, соседи! Проклятый собака прочнулся и вылазит с домика. Так, так, высунул язык от горячини. Почекай, треба что-нибудь придумать. Так и пойдем, соседи, хлопчук с ним сам справится.
Гарачыня. Чаго гэта я наеўся сёння раніцай? Можа, суп занадта перасаліў? Язык проста агнём гарыць. Каго паслаць за півам у таверну? Вы до мяне звяртаецеся, сеньор? Так, до вас, молодой человек. Принесите мне, коли ласка, хоть бы пару кружек пива. Я со задовольнением сбегу бы, сеньор. Але мой господар только что дал мне отремонтовать пару сандалів, так что я никак не могу бегать. Проклен. Навошта помидор посадил меня на ланцуг? Помру, я помру от горчини. Пойду в тень. Зараз я тебе почастую. Где той порошок, який господиня приймає бессоння? Ага, вось ён. Цяпер нальем у бутылку воды, насыплем туды порошок, так, поболтаем як след. Ось так. У теньку яшчэ гарачей. Эй, хлопчик, что это у вас в бутыльце? Вода? И добрая? Яшчэ, яна лепшая за усялякі лікёр. Ага, а ў ёй няма микробов. Что вы, это самая чистюткая вода, предистолированная профессором из университета. Якая холодненькая, чистая водица. О, а як гэта атрымліваецца? Вы п'еце, а бутэлька ўвесь час астаецца поўнай? Справа ў тым, што гэта бутэлька з чарамі. Гэта падарунак майго нябожчыка дзядулі. Гэта такая бутэлька, якая ніколі не пустее. А вы дасце хоць разок глынуць? Паміраю ад гарачыні. Раз глынуть? Вы можете хоть дюжину разов глынуть, и она все равно застанется полной. Сардечно дякую. Коли ласка, пейте на здоровье. Як? Уже ўсё? А вы мне сказали, что гэта бутэлька з чарамі? Нядобра з вашага боку обманывать старога собаку. Спи, спи, с тебе хоть. Зараз отвяжем ланцуг, вытягнем тебя отсюда. Дядечка Горбуз, ага. Идите сюда. Что? Ваш домик вызволенный. Домик вызволенный? Так. Дякую тебе, хлопчик. А куди ти тягнеш мастил? Що ти хочеш з ним робити? Я занесу його у замок графіні Віші. Ой, які тяжкі. Спи собі. Передай від мене привітання кавалеру Помідор. Дрень, справи, сусіді. Ой, кавалер Помідор гэтага не даруе. Клянуся ўсёй дратвай у свеце. Его 2 разы пакінулі ў дурнях. Беднаму Гарбузу не паздаровіцца. Ай,
Эй, хлопчик, а где собака? Яго атрымалі ад мяне у падарунак графіні Вішні. А мы тут думаем, як быть гарбузу. Ага. Что ты скажешь, Чаполина? Помидор життя ему не даст. Вельми просто. Трэба схаваць домик. Схаваць? Где? Калі б гэта быў палац, я гэтага не параіў бы. Але домик такі маленькі, што яго вельмі лёгка схаваць. Трэба яго вывесці адсюль. І як мага хутчэй. Я упэўнены, што ён поўнасцю змесціцца на колесах анучника. Эй, послухай, дзяўчынка! Як тебе зовут? Радыска. Збегай, калі ласка, да анучника. Попросіў яго колесы на паўгадзіны. Добра. Ох, поднять дом на колесы, а ён не развалится? Ой, ну не турбуйся, яму там будзе хороша. А куды мы яго схаваем? Можно пакуль поставить его до мяне ў склеп, а там поглядим. А калі помидор доведаецца? Тихо, адвокат, иди. Что вы, паны, на меня так скоса глядите? От меня помидор ніколі нічога не даведаецца. Я не доносчик, я адвокат. Ладно, проходь. Коли ласка, я пайшоў. Вось і колесы. Куды ж нам схаваць домик? Кажу ж да мяне ў склеп. Ох. У склепе мой домик отсырэе и может сапсавацца. А чему не отвезти его у лес? У лес? А кто там яго будет оглядать? Я добра знаёмы с кумом Черницей. Ён дровосек, живе у лесе. Можно доручить дом яму, а потом будет видать. Так и зробим. Ставьте домик на колеса. Так, готово. Твой домик-гарбуз важит не больше за птушиную клетку. Поехали! Эй, кум Черница! О, мое шанование, сеньор музыка. А як справу тебе жильем, кум Черница? Мы привезли вам новый дом. Вось ён. Так можешь часово у ім поселиться. О, не, я ніколі не згаджуся. Это немагчыма. Что буду я робить один у гэтакіх хоромах? Мне ніколі не даводилось жить у таким великим доме. Ох, лепш я уже застануся в моей каштановой шалупінцы. Разумеешь, Черница, трэба дапамагчы старому гарбузу зберагчы яго дом. О, гэта іншая справа. Я заўсёды готовы зрабіць паслугу старому. Памятаеш, дружа гарбуз, аднойчы я заўважыў тебе на спине червяка. Я адразу папярэдзіў тебе. Як же не памятаць? Гэтым же ты, можно сказать, мне жыццё выратаваў. Так, суседи, здымайте домик. Ну... Пан Помидор.
Хто мяне турбуе? Гэта вы, сеньор адвокат. Так, я. Ну, у чым справа? Дом старага гарбуза знік? Яны яго перавезлі. Куды? Не ведаю, не заўважаў. Ох, нягоднікі. Бежыце зараз у горад. Вось запіска. Нехай прынц Лімон прышле сюды салдатаў. Спяшайцеся, я распраўлюся з гэтымі мяцежнікамі. Хапайце іх усіх па парадку. Яны ўсе здраднікі, крамольнікі, бутаўшчыкі. Вось ён шавец, узяць яго. А гэты хто? Музыка і груша. Арыштаваць яго разам з яго мандалінай. А гарбуз дзе? Дзе гарбуз? Прывялі яго. Дзе ён? Я тут, ваша милость. Адвезці іх у замак, кінуць у падзямелле. А гэты халадранец. Ну, знайшлі яго? Нідзе не відаць. А цыбуля Порэй з усімі не хаваўся. Ён, не варушачыся, сядзеў на балконе. Вусы яго былі туга нацягнуты, як вяроўкі, і на іх сушылася бялізна. Салдаты палічылі яго за звычайны слуп і прайшлі міма, не звярнуўшы ніякай увагі. А затое яны арыштавалі гарбузінку, унучку старого гарбуза. А паколькі яна адмовілася ісці, дык салдаты штурхнулі яе і пакацілі да самых варот замка. Яна ж была зусім кругленькая. Але як не стараліся лімончыкі, ім усё ж такі не ўдалося арыштаваць Чыпаліна. Ён спакойна сабе сядзеў на плоце разам з дзяўчынкай радыскай і глядзеў на мітусню салдатаў. Эй, ребята, не бачили вы где-нибудь небеспечного мятежника по имени Чыпаліна? Да нет, пан старший лимончик. Кажется, ён схаваўся под шапку вашего офицера. Пошукайте его там. Гультаи. Вось вы і даведаліся крыху аб прыгодах Чыпаліна, аб тым, як яго стары бацька наступіў на мазоль самому прынцу Лімону, як Чыпаліна прымусіў першы раз заплакаць кавалера Памідора, як пакінуў у дурнях ён злоснага сабаку Масціну, як схаваў у лесе домік бедняка гарбуза, як раз'юшаны Памідор загадаў арыштаваць усіх, хто памагаў гарбузу, і як Чыпаліну удалося застацца на волі. Чыпаліна рашыў, што б там ні стала, вызваліць усіх сваіх сяброў, а дзяўчынка радыска абяцала дапамагаць ім ва ўсім. Ці ўдалося ім гэта? Хутка мы зноў сустрэнемся з Чыпаліна і тады даведаемся, што было далей. Шаноўныя слухачы, у тэатры беларускага радыё прагучала першая частка радыёпастаноўкі «Прыгоды Чыпаліна» паводле аднайменнай аповесці казкі італьянскага пісьменніка Джанні Радары. Рэжысёр, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Валянцін Краўцоў, музыка Самуіла Ратнера. Ролі выконвалі ад аўтара народная артыстка Беларусі Зінаіда Браварская, Чыпаліна, артыстка Маргарыта Громова, Гарбуз, народный артист СССР Уладзімір Дзядзюшка, Памідор, народный артист СССР Уладзімір Уладамірскі, Груша, заслуженный артист Республики Беларусь Эдуард Шапко, адвокат, заслуженный артист Республики Беларусь Павел Пекур, радыска, артистка Зинаида Скачковская, виноградина, артист Юрий Галкин,
У астатніх ролях заняты артысты мінскіх тэатраў. Год запісу радыёпастаноўкі 1955, лічбавая апрацоўка 2008. Знаёмы сябры з Чыпаліна. Гэта вясёлы хлопчык Цыбулінка з беднай цыбулінай сям'і. Ён быў сынам старога Чыпалона, і было ў яго 7 братоў: Чыпалета, Чыпалота, Чыпалуша, Чыпалуша і так далей. Мінулым разам вы даведаліся аб яго прыгодах, аб тым, як Чыпаліна прымусіў плакаць кавалера Памідора, як быў схаваны ў лесе домік кума Гарбуза, і як злосны Памідор загадаў арыштаваць усіх, хто дапамагаў старому Гарбузу. Але Чыпаліна удалося застацца на волі, і дзяўчынцы-радыстцы таксама. Вырашыўшы, чаго б там не каштавала вызваліць арыштаваных, яны пачалі асцярожна прабірацца да замка графінь Вішань. Пойдем и мы следом за ими. Знов господыня бурчить на служанку, древно погладила платье гультайка. Окна не вымыты, пыль нас не стер, вышка пропала, не выпекся торт. Дня не миная без новой придирки, соус без соли, крендель без стирки, банки побиты, треснула шклянка, бедная все переносит служанка. Гэта спявае Сонічка, служанка старых графіні Вішань. З раніцы да позняй ночы працуе Сонічка, стараючыся дагадзіць гаспадыню. Рэдка-рэдка выберацца вольная хвілінка, калі можна адвесці душу ў песню. Але што гэта? З-за агарожы пачуўся бразгат зброі, звон шпор, раздаліся бронзавыя званочкі. Сонічка на ўсякі выпадак схавалася за каменны выступ сцяны. І што ж яна ўбачыла? Салдаты-лімончыкі вялі пад аховай усіх жыхароў вёскі, схопленых па загаду Памідора. Тут быў і кум Гарбуз, і шавец Вінаградзіна, тут быў і цыбуля Парэй, якога арыштавалі ў тую хвіліну, калі жонка здымала з яго доўгіх вусаў, падобных на вяроўкі, бялізну, якая на іх сушылася. Тут быў і музыка Груша. Адным словам, усе жыхары вёскі. Солдаты грубо запхнули арыштаваных у подземелье. Тяжкие двери закрылись. Можете себе уявить,
Як горка стала на душы ў Сунічкі. Гэта ж былі ўсе яе землякі, аднавяскоўцы, добрыя і сумленныя людзі. Няўжо ім ніяк нельга дапамагчы? І тут Сунічка ўспомніла, што ў замку графіні Вішань і ў сценах ёсць вушы, а яны сапраўды былі. Правду кажучы, одно вуха, круглое, падобнае да самай звычайнай лейкі, пры дапамозе якой наліваюць віно ў бутэлькі. Ад гэтай круглай дзіркі ў пакоі памідора ішла слухавая трубка проста ў падзямелле. Праз яе можна было пачуць усё, што там гаварылася. Вось Сунічка і рашыла выкарыстаць гэтую трубку і падаць арыштаваным вестачку. А яны тым часам сядзелі ў цесным сырым падзямеллі. У цішыні чуліся толькі ўздыханні і охканне старога гарбуза. Ох, як тут цёмна. Запалі свечку, вінаградіна. Зараз, пакуль гэтыя праклятыя мышы не з'елі апошні агарак. У маім доміку не было ніводнай мышы, а тут іх надзвычай многа. Так і шныраць пад нагамі. Не падайце духам, суседзі. Нехай моя мандаліна узбадзёрыць вас. Які недарэчныя гукі! Ці не прастудзілася ўжо твоя мандаліна ад гэтай сырасці? Несчасце! Мышы пачалі грызці яе. Адно да аднаго. А мышы і на самай справе не драмалі. Яны сабраліся вакол свайго генерала, якога ўсе цішком называлі генерал Паўхваста. Так, ён сапраўды страціў палову хваста, калі аднойчы схапіўся з вясковым катом. Генерал Паўхваста узлез на стары чаравак, пачуўся сігнал трубачоў. Мыши, вы спяшайте, мыши, вы спяшайте. С темных нор. Разносчи тишь у свой дозор, выходит мышь за мышу, мышь за мышу, мышь, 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 мышь. Имя моего продка, мыша першего, императора усих погробов и подвалов, закликаю вас, отважные мыши, напасти на неприятеля. Першая колонна заходит агарок свечки. Але гора тому, кто осмелится его з'есці. Я ваш генерал, и мне належит першему всадить его зубы. Другая и третья колонна рушить на мандарину. Мы здамо яе у інтэнданства. У атаку! Усе тры колонны адразу ж рушылі ў атаку. У одно імгненне агарак свечкі знік, нібы яго ветрам змяло.
мыши наступали, раздавались страшенные военные вокличи. Моя мандолина! Яны яе съедут! Мы пропали! Суседи, давайте мелкать! Навошта яшчэ гэта? А яны подумают, что тут коты! Мяу! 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 Что ж ты, кум Гарбуз? Мяу! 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 Мацней, цибуля фри, да помогай! Сполохались? Утекают! О, а я думал, пропала моя мандолина. А все за меня. Чему за тебе? Ну як же, калі б я не ўзяў сабе ў галаву, што мне трэба домик, з намі б не здарылася б такой бяды. Дядька Пурень! Дядька Пурень! Кум Гарбуз, что вы так пищите? Ох, побойся Бога, сусед. Я и рота не раскрывал. Я, Сонечка. Тихо, Ваша вязковая, служанка Сонечка. Его не познали. Суседи, это ж Сонечка, моя жонка и родной теткой доводится. Так откуда ты взялась? Я теперь у покоя кавалера Помидора. Помидора? Тут у него такая трубка приложена. Трубка? Праз яе можно усё слухать. Пусть бачишь. Вы будьте осторожными. Не побачите лишнего. Так, а чего нам бояться? Мы только правду кажем. Увага, увага. Я кидаю вам свечку и запалки, и сухары. Вось дякую. Так, слухай, Сонечка, постарайся отшукать хлопчука по имени Чаполина и передай ему, что... Мне треба утекать. Ты такой... Сюда идет Помидор. Помидор? Але бедная Сонечка не поспела нават отскочить от слуховой трубки, як у покой зайшоў Помидор. За ім бег адвокат Зеленый Горошек. Ты что тут робишь, негодница, а? Бурчить. Прочищаю вось гэтую пастку. Якую еще пастку? Вось гэту. Хіба гэта не пастка для мышей? Угадала. А сапраўды правильно. Правильно, это звычайная мышеловка. Отгадала. Ты добренькая девчинка. Ну, на, возьми себе гэтую цукерочную паперку. У мінулым годзе ёй была абгорнута карамелька з ромом. Яна вельмі смачна пахне, гэтай паперка. Ты можешь ей облизать, яна солодкая. Я вам вельмі удзячна, сеньор управитель. За 7 гадоў службы гэта ўжо 3-я цукерачная паперка, якую я атрымліваю ад вашай міласці. Вот, бачишь, значит, я добрый господар. Старайся, працуй, и к Новому году я подару тебе 4-ю паперку. Низко кланяюся вашей милости. Ну, а теперь иди. Не треба тут заняться важными справами. Иди. Слухаю, ваша милость. Дурная девчина. Спритно вы ее обманили, сеньор. Управитель. Сам ведаю, что управитель. Теперь тут только свои, и мы можем выпробовать ваше потаенное... Что?
потаемное вуха, ваша милость. Зрабіце зарубку сабе на носе. Ніякага патаемнага вуха у мяне няма. Зразумела гэта вам? А цяпер уцякайце прач. Калі вам так жадаецца, уцякаю. Таксама. Лезь не ў сваю справу. Патаемнае вуха. Вось пасяджу я каля сваёй вернай слухавой трубкі. Паслухаю, пра што гаворуць гэтыя бунтаўшчыкі. Ось, дык мусіць ператрусілі. Дык ты кажаш памідор? Дык гэта такі негоднік, горш за якога на свеце няма. Морда толстая, чырвоная, агідная. С задовольнением сыграл бы я ему похоронный марш. Злодей, ошуканец. Навошта казаць такія рэчы? Суседзі, няхай задавіцца маім домікам, і то добра. Ну як все гэта слухаць? Ну, добра, я вам припомню. Я з вами разлічуся. Дзе пробка? Заткнуть трубку і ўсё. Пойду глыну свежага паветра. Замок графинь Вишень был обнесен высоким парканом. Каля ворот висела объява. На одном яе боку было написано «Уваход заборонены», а на другим «Выход заборонены». Были там и іншыя надписи, например, «Вишенцы забороняется кратать кветки, инакш ён застанется без солодкага. Кепска буде вишенцы, коли ён топче траву. Вишенцы забороняется опускать руки ў бассейн». Але ж хто гэта такі Вішенька, якому ўсё забаранялася? Гэта быў вельмі ціхі, ветлівы хлопчык у акулярах, сірата, пляменнік графінь Вішень, які знаходзіўся на выхаванні ў сваіх цётак. А строгія надпісы выдумляў яго хатні настаўнік, сеньор Пятрушка, які валодаў здзіўляльнай асаблівасцю з'яўляцца невядома адкуль і заўсёды недарэчы. Ён быў вельмі вучоны, ведаў усе правілы граматыкі, насіў у кішэні вялізную хусцінку ў клетку і, апрача ўсіх гэтых асаблівасцей, з задавальненнем любіў пасядзець за бутэлькай вінаграднага віна. Вішенька рыхтаваў урокі, а сеньор Пятрушка, смаркаючыся ў сваю вялізную хусцінку ў клетку, гаварыў з настаўленнем. Не здабраваць тым хлопчыкам, якія глядзяць на мух. З гэтага заўсёды пачынаецца. За адной мухай другая, трэцяя. Потым хлопчыкі пачынаюць не абмінаць павукоў, жаб, кошак і іншых птушак і жывёл. І забываюць рыхтаваць урокі. А хто не вучыць урокаў, той не можа стаць добрым хлопчыкам. А недоброму хлопчику не быть добрым человеком, а недоброму человеку недолго трапить у темницу. Вишенька, коли ты не хочешь закончить свои дни у темницы, не гляди на эту муху. Я более не буду, сеньор Петрушка. О небо! Сюда идут сеньоры графини. Их поважайнейший родич барон Апельсин. Сиди уважливо, Вишенька, и не отрывай очей от сшитка. Размещайтесь тут, шановный барон, тут добрый холодок. До обеда еще целая година. Я съел бы что-нибудь. Кавалочек смаженой индейки. Нехай принесуть усю птушку. Сонечка, зараз же принеси индейку. Кавалочек. Целую индейку. Слухайся. На аппетит я не скаржусь. В молодости я еще гублял час на сон.
спал, ведаете, по ночах. Але потім я сказав собі спать, тільки час гублять. Чи не лепш їсти з раниці до вечора і з вечора до раниці? Незвичайно оригінально. Вот индейка, с дозволу ваших милостей. Ага, так. Где? Твердоватая. Ці не маєте жадання на бокал вина? Нехай принесуть цілий жбан. Сонечка, вина сеньору барону. Бокал вина. Слухайся. Поможите! Караул! Поможите! Наш дорогий родич, герцог Мандарин, уже прочнулся. Сонечка! Вечно она пропадает, гадкая девчонка. Я тут, сеньора графиня, я тут, сеньора графиня. Что примусило кричать высокородного герцога? Что его устурбовало? Сеньору Мандарину здалося, что ему древно выгладили сорочку. И он узлез на платяную шафу и хочет кинуться оттуль униз головой. О, какая деликатная натура. Караул! Я сгубил запонку от каўнерика, и я хочу померти. А меня зараз выкинусь в окно. Ах, каштовное життя герцога не без пенсии. Ничего, тут низко, не разобьется. Я не жадаю более жить на этом свете. О, Мандарин! Вот жемчужные запонки небожчика графа Вишни. Возьмите их и не помирайте, яны ваши. Сапраўдны жемчуг? О, Мандарин, як вы можете пытать? Вельми удачный вам, сеньора графиня. Ну вот. Теперь, коли вся родня ў зборы, я прошу вас, дорогие родичи, звернуть увагу на гэтага нягодника Вишеньку. Вы не поверите, сеньоры, колькі клопату і гора причиняе нам племянник, няшчасны сирота, якому мы дали притулок у імя жалости и добросердечности. Але на щастя нам удалося знайти для його видатного наставника, сеньора Петрушку. У высшей ступени достойная особа. Сеньор Петрушка, подведите сюда хлопчика. Дозвольте пожадать вам доброй раницы, дорогие теточки. Витаючи ваших поважальнейших добродейниц, сеньор Вишенька, не забывайте ни на хвилину об тых милостях и послугах, якими яны нібы розами застилают ваш житёвый шлях. Скажите, сеньор Петрушка, як вел себе теперь наш племянник? Ах, на жаль, сеньора графиня, с умом повинен поведомить, что молодой сеньор, замест того, как завучивать на память выказывание святых отцов, и снова стоял около аквариума, наглядающий за бездумными рухами золотых рыбок. Гэтае дитя дрэнным закончить. З гэтага сумного выпадку я дазволіў сабе придумать новый надпись на стаўленне. Прочитайте его голосно, сеньор Вишенька. Вишеньку забороняется подыходить до аквариума. Золотым рыбкам забороняется размаўляць з вішенькам. Лепш за ўсё засмажыць гэтых рыбачек и подать их на снедание. Няшчасное дитя, займися справой. Зараз же сядай рашать задачи. Але я ўжо ўсё рашыў. Рашай другие. И зараз жа пакінь у супакой гэтай кнігі. Ты іх сапсуеш. Так як же буду я вучыць уроки без книг? Вучи на память. Шановнейшие теточки, дозвольте мне, я вельми хотел просить вас. Что? Об чем просить? Дозвольте мне наведывать вязковую школу. Мне так сумно тут одному, а там шмат дзяцей. Як молодый граф Вишня на одной скамейце с селянскими хлопчуками
ніколі. Панталони одного з роду вишень на вульгарной школьной скамейце? Нещасний, без обеда. Караул! Караул! Тримайся мене, а то я прикончу себе. Караул! Ось бачиш, до чого довели твої дренні видумки нашого високородного родича. Заспокойтесь, шановнейший сеньор герцог. Я не заспокоюся, я не хочу жить. Гэты барон апельсин з'ел все солодкое и покинул меня без солодкого. Поможите. Не отрымаешь. Мне самому мало. Отдай. Мало. Отдай. Мало. Нам належить разобрать гэтые сумные фамильные неполадки. Вишенька, иди зараз же ў парк. Табе тут нема чего робить. И памятай, ты покинутый без обеда. Ідзіце, сын мой, і гуляючи па сцежынках парка, якія належаць нашым шаноўным добрадзейніцам, нястомна паўтарайце: я добра выхаваны хлопчык. Но я добра выхаваны хлопчык. І гэтак 1000 разоў. Я добра выхаваны хлопчык раз. Я добра выхаваны хлопчык два. Я добра выхаваны хлопчык три. Суничка, Суничка, где ты пропадаешь, невыносная девчинка? Принеси зараз же еще 2 порции солодков. Слухайся, сеньора графиня. Хлопчик 142. Ой, який нещасливий. Я добре вихований хлопчик 143. Я добре вихований хлопчик 144. Кого ти шукаєш, Суничка? Вас, сеньор Вишенька, ось кавалок пирога. Я взяла його на кухню. Ешьте худший. Суничка, Суничка. Бегу, сеньор графиня. Я добре вихований хлопчик 345. Смачний пирог. Я добре вихований хлопчик 346 з розинками. Я добре вихований хлопчик 347. Якая добрая гэта Суничка. Самая добрая у замку. Я добре вихований хлопчик 348. Я веселый Чиполлино, вырос я в Италии, там, где сеют апельсины, лимоны и маслины. И так далее там. Я цибуля на кивета и расту в городе. Чиполлоне моему деду, Чиполлоне моему деду. Я внук выходить. Нас детей у батьки много, шумная семья. Чиполлетта, Чиполлуча, Чиполлоча, Чиполлоча. Тим часом Чиполлино і дівчинка-радистка, не губляючи ніводної хвилини, пробиралися у парк графінь Вишень. Гей, Вишенька, хто мене кличе? Это мы.
Прывітанне вам, сеньор. Я не маю гонору ведаць вас, але знаёмства з вами будзе мне вельмі прыемным. Дык чаму ж вы не падыдзеце бліжэй? Не магу. Згодна надпісу, мне забаронена размаўляць з вясковымі дзяцьмі. Але вы якраз вясковыя дзеці, і вы з намі ўжо размаўляеце. У такім выпадку я зараз падыйду. Скажите, коли ласка, сеньорита, як вас зовут? Радышка. А мое имя Чиполлино. Чиполлино? Так. Той самый небяспечный мятежник, про якого так много казал теткам кавалер Помидор? О, той самый. И он, безумовно, ничего доброго про меня не сказал. Безумовно, не. Тому вось я и подумал, что вы повинны быть вельми славны. И бачу, что не помылился. Дык чему ж мы церемонимся и размовляем на «вы», нібы старые придворные? Давай на «ты». Згоден. Будем на «ты». Ага, что тебе казала, Чиполлино? Вишенька вельми славный хлопчик. Дякую вам, сеньорита. Ой, дякую, радыска. Слухай, Вишенька, мы пришли допомагчи сябрам. Треба выратовать всех, кого кавалер Помидор посадил в подземелье. Ты згоден нам допомагать? Згоден, Чиполлино. Безумовно, згоден. Добре. Ты ведаешь, где ключ от подземелья? И его носит с собой Помидор. А коли кладется спать, хавай его в панчоху. Треба раздобыть ключ. Нас обкружили. Костя ты, Чиполлино! Ой, не чапайте его! Ратуйся, радыска! Ратуйся, радыска! Ага, попался! Ты тримаешь его, мастина? Тримаю! Отпустите его! Ого, и не подумаю! Кину його в самий глибокий питайник. А ця дівчинка, ця радиска. Утекла. Прокляв. Тримай його мацненько, п'ян не утек. Вези його в потайник. Тепер я з ним розправлюся. Нет, нет, калинаться, не треба. Арештуйте лепш мяне, але не чапайте Чиполлино! Чиполлино добрый, Чиполлино мой адзіны сябра! Вішенька адчуваў сябе вельмі няшчасным. Упершыню ў жыцці ён знайшоў сапраўднага сябра, з якім было так хораша і весела, і вось павінен ізноў страціць яго. І радыска таксама знікла. Вішенка ізноў застаўся адзін, зусім адзін. Горкія слёзы стаялі ў яго горле. Якая справа была яму цяпер да крыку графінь, настаўленняў Пятрушкі, грубасці Помідора? Вішенька адчуваў у сэрцы той асаблівы нясцерпны боль, які называецца пакутай. Гэтага было занадта многа для яго. Карацей кажучы, Вішенька сур'ёзна захварэў. Яго ўзялі такія дрыжыкі, што ходырам хадзіў увесь ложак. Паслалі за самымі вядомымі ўрачамі.
Хитры зялёны гарошак круціўся каля ложка хворага, і ён хацеў бясплатна атрымаць якую-небудзь медыцынскую параду. Спачатку з'явіўся доктар Сухі Грыб і прапісаў мікстуру сушаных грыбоў. Адвакат быў у захапленні. Ух, які здзіўляльны сродак. Але мікстура ніколькі не памагла. Тады доктар Чаромха заявіў, што трэба прамачыць сокам чаромхі палатняную прасціну і абматаць ёю хворага. Так, вядома, укутайце яго. А потым прыехаў прафесор Салат. «Усё няправільна», — сказаў ён. «Які асёл прапісаў чаромху. Паспрабуйце лепш свежы салат». Удалая думка, хацеў сказаць адвакат. Зусім правільна. Тады Сунечка тайком збегала па доктара Каштана. Яго называлі доктарам беднякоў, таму што ён прапісваў мала лякарстваў і плаціў за іх са сваёй кішэні. Лакеі нават не хацелі пускаць яго ў замак, таму што ён прыйшоў пешы, а не ў карэце. Доктар Каштан уважліва аглядзеў вішеньку, пакратаў пульс і ціха задаў некалькі пытанняў. Потым ён вымыў рукі і сказаў толькі: «О, якая цяжкая хвароба быць у адзіноце. Гэты хлопчык нічым не хворы, у яго проста меланхолія». У графіні Вішні была слабасць да хвароб. Калі яна чула назву якой-небудзь новай хваробы, яна адразу ж хацела заразіцца ёю. Бо яна была такой багатай, што выдаткі на лякарствы яе ніколькі не палохалі. Але калі доктар Каштан растлумачыў, што гэтая хвароба проста сум, і што вішеньку трэба пускаць гуляць з іншымі дзецьмі, графіня страшэнна раззлавалася і накінулася на доктара Каштана. Гэта ж сорам, як маглі вы так нікчэмна злоўжываць нашай даверлівасцю. Вы, дзякуючы падману, прабраліся ў наш дом. Я магу падаць на вас суд за тое, што сілком уварваліся ў прыватны будынак. Ці не праўда, адвакат? Разумеецца, мудрая графіня. І адвакат адразу ж зрабіў паметку ў сваёй запісной кніжцы. За кансультацыю графіні Вішні адноса таго, што доктар Каштан сілком уварваўся ў прыватны дом, 10 000 лір. А бедны Вішенька ўсё плакаў і плакаў. Графіня Вішня ўсё гэта хутка надакучыла, і яна пакінула яго аднаго. І тут каля вішенькі з'явілася, ну, хто б вы думалі? Сунічка. Чаго ты равеш? Як не сорамна. Трэба не хныкаць, а дзейнічаць, памагаць сябрам. Хіба ім можна дапамагчы? Безумоўна, можна. Трэба ўкрасці у памідора ключ і адкрыць падзямелле. Але ж Чыпаліна там няма. Ён адзін сядзіць у самым глыбокім патайніку. Выпусцім яго сябру. Хіба гэтага мала? Уставай хутчэй. Нам трэба прабрацца ў пакой памідора. Ён кладзецца спаць. Мы паспрабуем украсці ў яго ключ. Ну и денек у меня выдался. Не могу поскардиться. Все вороги под замком. Я уже им покажу. Будут следовать, как свариться с помидором. Я сеньор помидор, твар красою дыша, и служу я с давних пор у помещиц Вишень. Я расту день при дни, набреняю соком, на посаде я зерни, на самой высокой, что цибуля, морква мне, дробясь несусветная,
кроў пад скурай у мяне. Панская шляхетная, я сеньор Помидор, грозный пан спрадвечна, и спрачаться с давних пор со мной небеспечно. Посплю годинку и займусь допытом. Спить? Хіба ты не чуешь? Стерожили дверей, а я вытягну ключ. Добро. Ой, лови его, тримай. Ой, я чуть не помер от страху. Может, откладем на другий раз? Не думала я, что ты такой трус. Я зусім не трус. Я только боюсь. Погляди, не йде хто. Нікого нема. Готово! Чого ти кричиш? Бежим хутчэй. Нам треба спешаться, пока лев не прочнулся. А Чапаліна, якого Помідор загадаў кінуць у самы глыбокі і цёмны патаемнік, раптам пачуў, што хтосьці асцярожна пастукаў у дзверы. Але гэтая думка здалася яму такой неверагоднай, што нават рассмяшыла яго. На самай справе, хто б гэта мог да яго стукацца? І ўсё-таки нейкі шум быў. Вось і ізноў. Хтосьці рые подземный ход. Не, этого не может быть. Эх, беда, темно, ничего не видать. Ой, цегла свалилась. Темно? А для меня наоборот. Тут вельми светло. И я тоже ведаю, что такое сапраўдная цемра. Теперь разумею. Вы, напевно, крот. Отгадали, молодой человек. А меня зовут Чапаліна. Я хлопчик Цибуленька. Ну, об гэтым можно догадаться по цибульному паху, а? Я охотно допомог бы вам выбраться отсюда, коли б вы были меньше роста. Я совсем маленький. Я пролезу праз любую кротовую дірку. Ну, зробите милость. Не называйте моих подземных галерей некими дірками. Ой. Даруйте, сеньор Крот. Я сам не разумею, як сорвался у меня с языка гэты неудалы выраз. Ну, коли так, я здолю, напевно, проводить вас у больш цямнейшее место. О, коли ласка. До речі, вы не ведаете, у якім баку знаходится подземелье, тое, что под старой вежей? Яно направо от потаемника. Так. А вам навошта гэта? Чему вы пытаете? О, я хочу ведать, я студент. Хочете? Я вырою новый ход. О, коли ласка, пойдем направо. Направо, чи налево, мне все равно. Не отставайте от меня! Нядоўга думаючы, крот тыцнуўся носам у сцяну і пачаў так старанна рыць, што адразу закідаў Чапаліна зямлёй з ног да галавы. Чапаліна пачаў прасоўвацца за ім, не забыўшы, аднак, закласці як след адтуліну ў сцяне, каб ніхто не здолеў здагадацца, куды ён знік. Як вы сябе адчуваеце? Выдатна! Цудоўна! Хочете, спынимся крикну? Наперед! Вось тут уже крыху цямней. Не пераношу святла.
Аднойчы мне давялося глянуць на свечку. Клянуся, я ледзьве перанёс гэта жахлівае відовішча. О, так. Некаторые свечки горать вельмі ярко. Але добра яшчэ, што тая свечка была пагашана. Подумайте, што было б са мной, калі б яна гарела? Я чую галасы. Где галасы? Там и люди. А те люди, там и светло. Повернем у другі бок. Ой. Сеньор Крот, не трэба менять кірунку. Мне рассказывали, что якраз у тым баку есть тесная цямнюткая галерея. Цямнейшая, чым гэта галерея? Куды цямнейшая. Мусіць быць, люди заходят туды, каб даць адпачынак сваім вачам у такой цудоўнай цемры. Гэта гучыць не вельмі пераканальна. Але калі вы так хочаце, я буду ліць далей на ваш страх і рызыку. Разумееце? Так. І стары крот стаў яшчэ хутчэй працаваць сваімі лапкамі. У яго ўсё ж таки быў неблагі характар і спагадлівае сэрца. Чапаліна з радасцю расцалаваў бы яго, калі б мордачка крота не была так запэцкана зямлёй. Ужо зусім блізка было падзямелле, у якім пакутавалі нашы вязні. Вось пачалі абсыпацца апошнія камякі зямлі. І раптам у гэты самы момант шавец Вінаградзіна запаліў запалку, каб паглядзець, колькі часу. Подумайте толькі, запаліў запалку. Светло! Сеньор Крот! Не крытуйте, калі ласка! Сеньор Крот! Ой, ён знік. Чапаліна, сынок, вітанне! Гэта наш юны сябра. І ты гэта Чапаліна. Вы мяне на кавалкі разарвіцё. Як ты тут апынуўся? Ой, вельмі проста. Стары крот прарыў для мяне цудоўны падземны ход. Так, ці нельга пакарыстацца ім для ўцёку? Ой, не, ён вядзе ў мой патайнік, і толькі. Ён ужо нікуды не вядзе. Стары крот уцякаў так хутка, што зямля сунулася. Падземны ход засыпаны. Гора, а все за мяне. Пайсці можа да памідора, сказаць яму, дзе домик. Ты не скажешь ни словечка. Я ўжо стары, навошта мне дом? Я могу ночевать под лавкой у парку. Ох, як вам не сором, дядюшка Гарбуз. Мы же ізноў разом, а вы толькі охкаете да ўздыхаеце. Мы яшчэ покажем гэтаму кавалеру Памідору. Правильно, сынку, малайчына Чапаліна. Памятаеш, як мы славно працавалі з табой, спяваючы песенку? Так. Я шавец и от души бедняками талии, буду рады я пошить добрые сандалии. За Варштатом я тайком песни напеваю, и в подметке молотком я свечки убиваю. Для чужих працую все ж, я старанна гэтак, а хожу я босонож и зимой, и летом. На ремонт давайте мне свой обуток рваный, ён як новый зихотне подремонтованный. Цішэй, суседзі! Здаецца мне, хтосьці ідзе. Чуеце? Крокі на сходцах. Гэта Памідор. Ну, загинули мы, браточки. Я кинуся ему под ноги, а вы ратуйтесь. И не отваживайся думать, мы тебя одного не покинем. Дядя
Форель. Дядька Груша, вы тут? Тут. Я украл ключ у помидора. Славный ты хлопец, хоть и граф. Чиполлино, не стойте! Як ти сюди трапив, Чиполлино? Я здолів пробраться сюди з потаємника. Якое щастя! Мы так не покоились из-за тебя. Спешайтесь, хоть бы помидор не прочнулся. Ой, хучей, хучей. И подземелье ураз опустело. Двери зачинялись сами, так что не треба было их зачинять. Сябры пробрались у парк и пералезли через каменную огорожу. Але самое галоўнае, Вишенька поспел покласть ключ на ранейшее место у панчогу кавалера помидора. Праз хвилину Вишенька, як ни в чым не бывало, сидел за столиком и робил выгляд, что рашае задачи. Только сердце у его билось часто-часто. А помидор хроп до позднего вечера. Прачнувшийся, ён рашыў як след допытать нявольников. Стапучы и отдыхаючыся, помидор пачаў спускаться ў подземелье по узких каменных сходцах. За ім спяшаўся адвокат Зялёны Горошек с великим гусиным пером и скрутком пергамента. Наставник Петрушка таксама был тут, але на всякий выпадок трымаўся сзаду. О, яны, напевно, тут все слезы выплакали, кинутся до моих ног и будут молить, каб я им даровал. Ну, не, я за их 3 скуры спущу. Эй, сеньор адвокат. Я тут для вашего услужения. Выдатно. Ніколи не шкодить вести справу по литере закона. Зусім справедливо, як записано у криминальном кодексе, разумею. Сеньор Петрушка, вы будете дежурить на сходцах, а мы зайдем. Слухаю, ваша милость. Ну, паны невольники. Что? Что такое? Никого нема. Утекли? Як так? Что им стоило допомогти? Меня подманули. Добро, что хоть эта Чиполлино в моих руках. Пойдем до его. Ах, дьявол. Звери защелкнулись. Эй, сеньор Петрушка! Я тут, ваша милость. Очините звери, живо! А не ваша милость, ключ у вас? У нас. Проклен! Эй, сеньор Петрушка! Вы мне головой отказываетесь за Чиполлино! Бежите туда! Стережите его! Ваша милость, варто доносить, Чиполлино так само утек, потайник пустый. Ух, не может быть, вы хлусите, вы издеваетесь надо мной. С этого потайника николи еще никто не мог выбраться. Я повинен его схватить. Эй, Петрушка, подкласться под двери, динамит, взорвать двери. Будет выиграно, ваша милость. Они выбухнут. Что? Да дьявола! Взорвать двери! Это уже жахливо, хотел сказать адвокат, але не поспел. Двери, якія вядуць у падземелле, разляцеліся на 1000 дробных кавалачкаў. Пыль, вапна, дробная шчабёнка хмарай дыму ўзняліся ў паветра. Так што зусім нельга было разглядзець, цэлы памідор з зялёным горошкам, ці ад іх нічога не засталося. А Чиполлино з сябрамі былі ўжо далёка-далёка у лесе. Я веселый Чиполлино вырос я у Италии, там, где сеют апельсины, лимоны и маслины.
любви и так далее там. Радыёпастаноўкі «Прыгоды Чыпаліна» паводле аднайменнай аповесці казкі італьянскага пісьменніка Джанні Радары. Рэжысёр, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Валянцін Краўцоў, музыка Самуіла Ратнера. Ролі выконвалі ад аўтара народная артыстка Беларусі Зінаіда Браварская, хлопчык Чыпаліна, артыстка Маргарыта Громова, Сунічка, заслужаная артыстка Рэспублікі Беларусь Таццяна Аляксеева, кум Гарбуз, народный артист СССР Уладзімір Дзядзюшка, шавец Вінаградзіна, артист Юрый Галкін, груша, заслужаны артист Рэспублікі Беларусь Эдуард Шапко, управляючы сеньор Памідор, народны артист СССР Уладзімір Уладамірскі, адвакат Зялёны Гарошак, заслужаны артист Рэспублікі Беларусь Павел Пекур, хлопчык Вішанька, артистка Евгения Колас, графіні Вішні, народная артыстка Беларусі Вольга Галіна і народная артыстка СССР Стефанія Станюта, сеньор Пятрушка, народны артыст Беларусі Генрых Грыгоніс, радыстка, артыстка Зінаіда Скачкоўская. У астатніх ролях заняты артысты мінскіх тэатраў. Год запісу 1955, лічбавая апрацоўка 2008.